Самое простое счастье, звычайное счастье тебе не падмане. Кожны павінен поверить я гуку імёнаў. Тое, што бачылі шэрым, што клікалі шэрым, фарбуем чырвоным. За поворотами далеч, маўклівая далеч, аж холод па целе. Мы выбирали детали, бо толькі детали становятся целым. Хутка меняется стужка, як вока вініла. Ты подарила мне птушку, а можа не птушку, і потым забыла. Скетчам няскончаным, чистой белизнаю выкажи ночью свое шчырае люблю. Полное надей с древа на землю яблоку паде. Дыхаў на полные груди, а зараз хварэе. Дыхаў і марыў аб цудзе, а зараз марудзіць і піша харэі. Самое простое счастье, звычайное счастье ад ранку до ночи. Кожны павінен упасці, ну хоть бы аднойчы. Кожны павінен упасці в каханне. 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 Кожны павінен упасці скетчам няскончаным, чистой белизнаю выкажи ночью свое шчырае люблю. Полное надей с древа на землю яблоку паде. Шчырае люблю. Полное надей с неба на землю. Солнце упаде. Солнце упаде. Добрый вечер, шановные телегледачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у телекавярні «Вячэрні Віцебск». Усім нам вядома, што для таго, каб падтрымліваць свой арганізм у добрым стане і быць заўжды у пазітыўным выдатным настроі, трэба ўжываць у ежу фрукты і гародніну оранжевого колеру. Што мы вам сёння і прапануем. Гурт «Хурма» з Менску, са сталіцы. Вітаем, сябры. Гэта Мікіта Найдзёнаў і Яўген Кунічкін. Я ведаю, хлопцы, што вы першы раз у Віцебску. Так. Як вы даехалі, якія ўражанні? Добра даехалі, ехалі на маршрутцы. 3,5 гадзіны мы ўжо ў Віцебску, каля амфітэатру. Гэта рэклама маршрутак. Дажалі, так, можна, я думаю, што нам даплоціць гэта і можна будзе працаваць. Граць у маршрутках, выступаць. Даехалі добра, быў радыёэфір, но вось зараз у вас. Ну вось Віцебск, калі вы ўпершыню, я разумею, што вы там літаральна можа нейкую гадзіну, да, там паўгадзіны па Віцебску прайшліся. Якія першыя ўражанні? Пабачылі амфітэатр не ў летнім стане, таму што заўжды для мяне амфітэатр такім толькі ў летнім бачу выглядзе, а зараз вось ён такі яшчэ пусты, ён чакае свайго фестывалю. Ну, прыгожа мы былі на цэнтральнай, здаецца, гэта цэнтральная вуліца, там прыгожа.
Вось, пасля эфіру будзе у нас яшчэ час, пагуляем, паглядзім. Абавязкова. Ну, калі ўжо пра дарогу, да, мы зараз працягнем гэтую тэму. Што натхняе? Вось, напрыклад, дарога натхняе на напісанне новых тэкстаў, новых песень? Дарога заўжды натхняе на нешта гераічнае. Калі едзеш, адразу думаеш пра тое, што так, трэба нешта новае напісаць, трэба скласці планы на тыдзень, на месяц, на жыццё. І вось пакуль гэта робіш, там абмяркуеш усе, гэта справа там жа і прыехаў. Ну гэта не тое, што хочацца зрабіць гэта, але гэта робіш, так? Ну заўжды ў дарозе, калі ёсць час падумаць. Я рэдка слухаю, напрыклад, музыку, я больш нешта там дапрацоўваю, дапісваю, там складаю нешта, тое, што не паспеў, пакуль быў дома. Ну круто. Я думаю, вам больш за ўсё зараз хочацца распавесці пра свой свеженькі, такі гараченькі, новы гэта першы. Я так разумею, першы альбом, які называецца «Repeat». Так, беларускае слова «repeat», якое азначае паўтор, якое азначае, што можна ставіць альбом, а замест іншых можна вось Beatles даставаць, ставіць хурму, і ўсё будзе ахурменна. Ну, як ён запісваўся? Складанай была праца? Колькі цягнулася? Амаль што 2 гады мы працавалі над гэтым дыскам. Працавала над ім таксама, ну, колькасць такая добрая людзей, некалькі гітарыстаў мы памянялі. Не ведаю, колькі камплектаў струн, колькі мы гадзін правялі. Некалькі разоў, ну, для мяне традыцыйна перапісваць на песню вакал, там па 4 разы гэта звычайна. Потым уже і на гэты эфір перапішам вакал. Запісваліся нешта, выдавалі ўжо песні, чакалі, ўрэшце дачакаліся. Мы проста адпусцілі вось гэты цяжар з сябе і можам сказаць, што вось, калі ласка, дыск можна слухаць, можна набываць. А што больш падабаецца, праца ў студыі ці больш кантакт жывы з публікай, ну, жывыя выступы, лайв? Не, падабаецца, калі ўжо запісаў дыск. Вось гэта больш за ўсё падабаецца, калі ў цябе ўжо ўсё ёсць, і можна нічога не рабіць, можна лічыць лайкі. А ўвогуле жывы кантакт заўжды самы прыемны, але без студыі гэта немагчыма, бо ты не будзеш цікавы для слухачоў, калі, ну, тебе яшчэ няма чаго расказаць. На жывым выступе, на жаль, мы не Макс Корж там, ці не Пол Маккартні, які могуць сабраць вялікую колькасць людзей, таму заўжды большасць нас чуе толькі праз інтэрнэт, таму мусіш рабіць якасныя запісы. Дык вось адразу тады пытанне, ці ёсць сэнс увогуле выдаваць матэрыяльны носьбіт? Ну, па-першае, матэрыяльны носьбіт добра ў кадры глядзіцца, і можна яго прынясці на тэлебачанне, сказаць, вось у нас выйшаў дыск, бо калі ў інтэрнэце хто будзе пампаваць, мы зрабілі невялікі наклад для самых блізкіх, для самых дарагіх і для самых адчайных прыхільнікаў, хто гатовы набыць, бо дыскі вельмі дарагія, гэта сур'ёзная справа, вось там інкрустацыя золатам была, вось плацінай, таму не кожны сабе можа дазволіць. Бо калі яшчэ няма плацінавых дыскаў, то вы ўжо гэта зрабілі. Ну, амаль наперад, так. Амаль наперад. Ну, канешне, чаму не? Толькі павесіць на сценку, атрымаем грэмі. Па сутнасці, жа амаль ты дыскаводаў, то ні ў кога няма. Гэта можна проста браць да таго, каб... Не, у мяне ёсць. Ну, вось калі, напрыклад, на шпалерах ёсць дзірачка нейкая, вось там не хочаш ремонт рабіць, а бац, дыск паставіў. Ёсць. Можна... Ці на столь, да? На столь, ці на стол. Ці на стол, так само. Не ведаю наконт Нікіта, але калі адказваць сур'ёзна, то у нас час цифровых тэхналогій, вельмі прыемна. Ты запісаў песні, і ты можаш вось гэты дыск узяць ў руку і адчуць, што вось яна, праца, яна ў тваёй руцэ, а не недзе там на комп'ютары. Яна матэрыяльна, да, не недзе ў сацыяльных на віртуальнай прасторы. А вось у твоёй руцэ, і ты можаш паказаць маці ці дзяўчыне сваёй. Ну, вось такая культурная падзея, да, у нас адбылася ў Беларусі. Я думаю, зараз у нас час надышоў. Час на нашай пастаяннай рубрыцы, аднак, па-перша, хачу нагадаць, што калі вы жадаеце трэніравацца, пазаймацца фізічна, вас чакае наш пастаянны партнёр, Віцебскі цэнтральны спартыўны комплекс. Ну, далей наша пастаянная рубрыка «Афіша», глядзім.
Партнер хорошего отдыха – туристическое агентство «Сагата Тур». Белорусский театр «Лялька» представляет спектакль по сказке Оскара Уайльда «Хлопчик Зорка» для детей от 7 лет. Возвращаясь домой холодной зимней ночью, дровосек и его сосед нашли в лесу мальчика. Дровосек пожалел малыша и забрал его в свою семью. Мальчик вырос очень красивым, но сердце его переполняла гордыня. Произведения Оскара Уайльда не нуждаются в пересказе, а сказка для взрослых «Мальчик-звезда» давно стала наилучшим материалом для разговора об извечных истинах не только со взрослыми, но и с детьми. Начало в 12:30. В зале ратуши проходит выставка Краеведческого музея «Парк юрского периода». Экспозиция посвящена доисторическим рептилиям и включает в себя ряд любопытных экспонатов, каждому из которых прилагается описание вида рептилий, ее повадок и особенностей. В концертном зале Витебской областной филармонии состоится концерт органной музыки Пьера Зиворта, титулярного органиста из Франции. В программе органные произведения Луи Фьерна, Шарля Турнемира и многих других. Начало в 18:30. В арт-пространстве Толстого 7 проходит фотовыставка Виталия Гоголя «Изнанка». Это жизнь изнутри, то, что остается невидимым для стороннего наблюдателя. Переживания, страхи, мечты и надежды, сокровенное и тайное. Здесь нет единственной верной трактовки. Это красота и убожество нашего альтер-эго. На сцене Национального драматического театра имени Якуба Колоса со спектаклем «Про любовь» выступит труппа Молдавского государственного молодежного театра. Это лирическая комедия о том, какой может быть любовь – счастливой и несчастной, взаимной и отвергнутой. В спектакль вошли 4 одноактные пьесы по произведениям Людмилы Петрушевской, Семена Злотникова, Аллы Соколовой и Валентина Распутина. Начало в 19:00. Партнер хорошего отдыха – туристическое агентство «Сагата Тур». Вось такие культурные мерапрыемствы вы можете наведать и наведывайте их обовязково, пашырайце свой далягляд. Хлопцы, вяртаемся до вас. І адразу вийшов новий альбом. А як ставяться критики до вас? Я, шчыра кажучы, не ведаю, мы яшчэ менавіта музычныя крытыкі. Музычныя. Пакуль не ведаю, пакуль нам яшчэ не пісалі там ніякіх рэцэнзій, ён вось-вось выйшаў, таму ўсё яшчэ свежа, яны яшчэ не паспелі, яны проста мне за це яшчэ уважліва слухаць, яны проста самі ў шоку. Што вось гэта выйшла, які класныя. Што ўрэшце рэшт я не ведаю, які клас, ці яны проста пакуль што ў шоку, яны пераварваюць. Гэта ім трэба неяк супакоіцца, а потым яны супакояцца і напішуць рэцэнзіі, што вось навошта гэта было там, ці наадварот, дзякуй Богу, што гэта адбылося. Ну, напэўна, зараз самы галоўны крытык гэта слухачы. Можа, крыху пра слухачоў раскажыце? Хто ваша аўдыторыя? Па-першае, таты, мамы, дзяўчаты. Самыя першыя. Самыя першыя. А потым гэта людзі незнаёмыя. Самае класнае, калі твае песні слухаюць і сабе там дадаюць незнаёмыя людзі. Гэта азначае, што сапраўды цябе слухаюць не толькі таму, што ты там сябар, знаёмы, але таму, што... Ну, таму што што яны могуць сказаць? Да, ну, канешне, класна, і буду дадаваць свой плейліст. Мае сябры кажуць, слухай, так, тут... Ідзі вучыся далей. Ідзі вучыся і давай, лепш грай. Грай або грошы аддай. Калі крытыкі, а у вас, для вас ввогуле, яно значнае, гэта іх мненне, іх меркаванне, вось крытыкаў, сяброў, бацькоў, ці, вось мы бачым гэта так, гэтую музыку, да, вось гэта наш такі пасыл, і мы не будзем прыслухоўвацца да кагосьці. Ці ўсё ж такі, калі гэта канструктыўная крытыка... Канструктыўная крытыка, она заўсёды дапамагае неяк цягнуцца ўперад, але на мой погляд, самая праўдзівая, самая добрая крытыка – гэта крытыка ад чалавека, які ўпершыню пачуў твою музыку. Ён да гэтага нават не бачыў цябе, нідзе не чуў, і вось ён слухае твою пласцінку, твой трэк, і вось першае яго ўраджанне, гэта мне здаецца тое, як табе бачаць людзі, і гэта так, як яны ўспрымаюць табе.
Першае ўражанне гэта ўвогуле вельмі важна. Калі вось першы раз пачулі, чапляе, не чапляе. Вось гэта самая галоўная крытыка. Увогуле, калі казаць пра музычную крытыку у Беларусі, мне здаецца, яна не сфармавалася так цалкам, таму што адзін мой знаёмы музыкант сказаў, які з нашых музычных крытыкаў раскажа, як там разрешаецца там паменшаны ўводны септакорд. Нават ты сам не расскажешь. Я так сам скажу, а Женя расскажет, потому что я ведаю, что Женя ведает. Мне это не обовязково ведать. Яны может так само складіцца, што ім Женя раскажа, але справа не ў тым, просто калі крытыка, то яна павінна быць прафесійная. Гэта людзі павінны не проста сваё меркаванне ўласна вось падабаецца, не падабаецца, там я з гэтым музыкантам там сябрую, там з гэтым піва п'ю, таму я напишу добра, з гэтым кепска. Тут справа ў тым, што самае у нашым выпадку асабіста для мяне важнае меркаванне, гэта меркаванне маіх слухачоў. Людзей, якія прыйдуць да мяне на канцэрт, людзей, якія набудуць, можа, мой дыск, калі вешаюць там ярлыкі, там гэты там, не знаю, там альбом, там правальны, неправальны, гэта вызначае менавіта аўдыторыя. А тое, хто там, вось гэтыя музычныя прэміі, гэта все настолькі адноснае. Калі цябе любяць людзі, гэта самая вялікая прэмія, гэта самая галоўная крытыка. Ну вось калі ўжо пра прэміі загаварылі, да, гурт малады, я так разумею, 3 гады, так? Будзе вось праз месяц 3 гады. Будзе праз месяц 3 гады. Але ўжо ёсць узнагароды, ёсць песні года, ёсць выступы на вялікіх пляцоўках, там і ў Мірскім замку. Як так атрымалася, што, ну вось як вы самі лічыце, што гэта ж літаральна песні года праз год пасля таго, як вы ўзніклі, так? Просто мы вельмі прыгожыя, і нас можна браць на тэлебачанне, можна просто ў кадр адразу браць, можна нават не спяваць. Не спяваць, ну і гітары можна не Лепш спяваць. нават, лепш. І прасілі, нават увогуле нас на песні года прасілі, можна, вось, ну, мы запіс добры, мы ўключым яго, і ўсё. Мы кажам, чаму не? Чаму не? Калі можна не спяваць, лепш не спяваць. Калі запіс. Гэта пазіцыя Нікіты. Гэта моя пазіцыя. Гульта і... Я думаю, што кожны беларускі артыст згодны са мной. Гэта на захадзе яны чамусьці спяваюць все жыўцом, все граюць. Лайф, я не ведаю, мне гэты лайф увогуле ўжо абрыдлі. Вось такія вясёлыя у нас госці. Я думаю, што надышоў час ўсё ж такі не разбаўляць, калі музыкі ў студыі, то яны маюць граць час. Граць альбо грошы аддаць. Давайте граць. С тобой давно мы стали одною виною и горьким вином. Не стой, не стым. Мы долго блукали и стали пустыми, як дым. Пералічы на пальцах, колькі мы маем шансаў не разыходзіцца, а застацца. Не кажы услых, не маё імя, не вяртай сабе, што было. Лёгкі перадых, а пасля зіма, і ўсё наўкол замяло, замяло. Куды ісці, калі без цябе нічога ўжо не знайсці. І больш, і менш чакаць і не верыць у страчаны час перамен. Можа было дарэмна ўсё памяняць карэнна, як ад самой самоты так дрэнна. Не кажы услых, не маё імя, не вяртай сабе, што было. Лёгкі перадых, а пасля зіма, і ўсё наўкол замяло, замяло.
Можа было дарэмна все памяняць карэнна, як ад самой самоты так дрэнна. Не кажы ўслых, не маё імя, не вяртай сабе, што было. Лёгкі перадых, а пасля зіма, і ўсё наўкол замяло, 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 замяло. Дякую, цудоўная песня. Мікіта, Яўген, давайте вернемся до самага пачатку. З чаго ўсё пачыналася? Вось жаданне стварыць гурт. Мікіта, я так разумею, гэта была твоя ідэя, так? Гэта жаданне мяне трымала недзе з гадоў 15-16. Першы самы гурт у мяне быў 16 гадоў. У цябе ў колькі Женя быў першы? Здаецца, таксама ля 16. Вось мы тінейджерамі пачыналі вось толькі уваходзіць у беларускую музыку. Першы мой гурт быў у маім родным горадзе Пінску, называўся тады гурт Чубіньо. Мы ставілі сабе такія хайры. Увогуле першы раз мы хацелі нават пафарбавацца ў чырвоны, не ведаю, чамусьці мы не пафарбаваліся. Потым яшчэ былі некалькі гуртоў. Да гурта Хурма я прыйшоў так, ну не ведаю, ну, свядома не скажу, што свядома, таму што кожны раз гэта такая езда в незнаемае, як у Маяковскага. Гэта нешта новае, ты робіш тое, што быццам бы ўмееш рабіць, але, як бы сказалі крытыкі, нашы беларускі не ўмееш рабіць. І пачалі мы хурміць 3 гады таму з песняй «Шукай». Усё пачалося. Мы тады запісалі, выдалі і вельмі неякія цёпла ўспрынялі, хоць яна была такая халодная, нардычная, але ўспрынялі вельмі Ну, яна драйвовая. Наўра, драйвовая. Сёння мы зайграем, why not. Потым пайшлі іншыя песні, былі выступленні, пошукі свайго гучання, пошукі саунду, пошукі будучыні. Карацей, шукалі мы і вось знаходзілі, мяняліся, запісвалі фартэпіянныя версіі, рабілі акустычныя версіі, навагоднія песні, круцілі і вось дакруціліся да сольнага альбому. Дарэчы, альбом гучыць не так, як мы, напрыклад, гучым на канцэрце, і не так, як, напрыклад, мы гучым сёння. Таму што сёння мы граем выключна свежыя песні. Вось гэта былі прэм'еры песні, яшчэ на канцэрце амаль што нідзе не гучалі. Так што вось гэта будзе новы этап, новы штуршок, новы перыяд гурта Хурма. Я ведаю, што калі у вас быў першы канцэрт сольны, то у другой палове канцэрта ты, Мікіта, сам сольна выступаў, да? Ці можна чакаць ад цябе нейкага сольнага праекта свайго? Не Хурма, а гэта пад, скажам, брэндам-трендам Мікіта Найдзёнаў, ці неяк па-інакшаму ён будзе называцца? Я думаю, пакуль працаваў над рэпітам, што мне рабіць з астатнім стосам песні, з гэтым всім пералікам, што з імі рабіць? Вы выпускаюць з Хурмой ці самастойна, гэта неяк асабіста выдаваць, там думаў, а потым зламаў руку, і пакуль ляжаў у бальніцы, я зразумеў, што калі можаш граць, грай. Вось як атрымліваецца там з Хурмой ці сольна, вось калі ёсць людзі, якім гэта цікава, Женя кажа, нібыта яму гэта цікава, то мы будзем гэта рабіць вось сваім складам. Потым тое, што не ўвойдзе, абавязкова я выпусцю. Ну, мне здаецца, сольны альбом гэта ўжо, не пасля першага альбома, пасля другога. Вось калі пра склад, калі не памыляюся, вас усяго ў гурце трое. Зараз. Яшчэ з намі ёсць Максім Ганціевскі. Сёння проста ён спазніўся на маршрутку. Мы сказалі, што будзе у 9, а ён прыйшоў у 8 была, а мы яму сказалі, што ў 9. Таму мы проста вырашылі, што Макс сёння будзе. На двоіх. Удвох яно лягчэй, Конечно. Конечно. Дзяліць потым і Выдаткаў менш. больш аўтографаў можна раздаць. Зразумела. Ну, а ўвогуле сочыце вы за тым, што робяць вашыя калегі па сцэне? Так. Ну, здаецца, таму, што ў Беларусі музычная сцэна, яна не вельмі вялікая, і калі ты крыху недзе граеш, гэта ты заўсёды ты жадаеш, не жадаеш, ты будзеш у... Ну, таму што мы
живем і працюємо у Менску, ну, усе ведаюць, хто што грае ў Менску, хто з кім грае, хто з кім сколькі зарабляе. жыве. Ну, радуе, ну, напрыклад, мяне асабіста радуе тое, што зараз з'яўляюцца маладыя гурты і пераважна яны спяваюць па-беларуску. Гэта ўжо не нейкае там, да, ён па-беларуску. То бок гэта становіцца такой нармалёвай з'явай. Яны проста адчулі, што Гэта ў трендзе. Што ў трендзе, што трэба. А мы яшчэ спявалі, пакуль гэта не было ў трендзе. Гэта старая парода. Вельмі добра, што старыя гурты ўжо разыходзяцца, што новыя прыходзяць, гэта вельмі прыемна, што там дыскі выпускаюцца. Мы сочым за нашымі калегамі на сцэне. Ввогуле, калі я стаю на сцэне, я заўжды сачу за Жэнем, сачу там за Максом, за калегамі заўжды. Хто там, як прайшоў, дзе граеш, так якую ты песню граеш. Бывае такое, што кожны сваё. А якія гурты, вось, ну, скажем, у цэнтры вашай увагі? Беларускія. Ёсць з кім сябруеце, ну, нейкія там стасункі? Па-перша, нам за гэта не заплацілі, але мы ўсё роўна скажам. Мы назовем некалькі гуртоў. Жэня. Потым можаце прыехаць і, да, сказаць, мы вас уже прапералі. Добра. Вельмі добра ставімся да гурта «Тамата Джэм». Гэта вельмі файны гурт, там класны гітарыст яшчэ. Увогуле такі фанк у іх, добра ставімся. Жэня сміхаецца, таму што ён там грае. Вось ён піар пайшоў. Добра ставімся вельмі да аркестра Александра Ліпніцкага. Ну, не вельмі, Жэня таксама там грае. Я толькі ў хурме. Мне падабаецца тое, што робіць гурт. Які гурт мне падабаецца? Мне, в прынцыпе, падабаецца шчырасць «Босага сонца». Хоць яны доўга, хоць яны там і па-рознаму, і ў розных краінах, але яны збіраюцца і выдаюць песні. Мне падабаецца гурт «Зуі». Гэта такі праект, вось такой сямейны такі тандем, яшчэ з некалькімі вядомымі такімі беларускімі музыкантамі, якія ствараюць класны, такі вось шчыры ў іх атрымліваецца музычны прадукт. Вось, ну, ці проста шчырая творчасць. Можа, з кім плануеце запісаць агульную песню, ці там утвор? Пачакайце, да гэтага мы яшчэ вернемся. Я папярэджу, да, што будзем крыху перапыняцца, таму што вельмі хацелася б, каб нашы госці паглядзелі, што адбываецца ў нас у Віцебскай вобласці. У вёсцы Янавічы робяць згароднены карвінг і потым вешаюць гэта на дрэва, калі ласка, наш сюжэт. Шмат прыгажосці стварылі гаспадыні на сваіх участках. Кветнікі зяюць самымі рознымі колерамі, але не толькі яны упрыгожваюць сядзібы. У двары Галіны Івашкевіч пасяліліся бураціна, лебедзі і нават баба-яга. Казачных герояў гаспадыня стварае сваімі рукамі. Матэрыялы самыя розныя – камяні, дрэва і нават пластмасавыя бутэлькі. Прыцягнула да справы і родных. Занималась сама и сейчас увлекла невестку. Вот. И очень нравится внуку тоже заниматься этими поделками. Он начал делать сам уже. Участак Раисы Нямцовой таксама скарбонка розных ідэй. Галоўнае ўпрыгожанне дрэва з бусламі, вырабленае сваімі рукамі. У нас буслы жили недалеко над колодезем. Вот мне захотелось память оставить. Ну что еще? Ну, тружусь. Люблю землю, люблю цвяты, люблю. Вольга Шадрова таксама выкарыстоўвае розныя матэрыялы. Лічыць, што галоўнае іх прыгожа размаляваць. У яе нават ёсць спецыяльнае працоўнае месца з фарбамі, крэйдай і алоўкамі. І ў гэтым ёй дапамагае ўнук. Это мой 10-летний внучек раскрашивал бочки. У меня так не получается. Говорю, да я попробую на бочке. Не получается. Он же раз готовы. А вось Аліна Михайлова выкарыстоўвае для ўпрыгожання свайго жылля імітанты з натуральных матэрыялаў, садавіны і гародніны, сукніцы з гарбуза, вазы з кабачка і нават кветкі з буракоў і морквы. Ідэя гаспадыні не шукае, яны самі прыходзяць. Вообще, я считаю, что натура творческая, и я решила попробовать, и у меня получилось. Из своих овощей делать прелесть. Прелесть я эту ищу не где-либо. Она просто приходит сама в природе. Штогод на базе Янавіцкага дома культуры праходзіць конкурс на лепшую сядзібу. І кожны год арганізатары не перастаюць здзіўляцца працавітасці і энтузіязму удзельнікаў. Люди творческие, отдают свои все силы, талант свой, передают своим детям.
внукам, которые тоже уже начинают работать на подворьях. Пасля агляду журы выбрала пераможцаў у 3 номінацыях: лепшая сядзіба, лепшы дворык і квітнеючы дворык. Гэта вечерний Вітебск, мы працягваем. У нас сёння у гасцях вельмі файная група, гурт «Хурма». І вось мы скончылі пытаннем, не паспелі ад хлопцаў пачуць. Можа, з якімі гуртамі плануеце ці хацелі б запісаць сумесную песню ці адправіцца ў тур? Конечно. По-перше, у нас Бейонсе у планах. Это брэсцкая спявачка Бейонсе. Да. Там же поўдзень, таму яна такая Кристина цёмненькая. Агилера и... Яна, здаецца, з Гомеля. Маккартни. И витебский Пинска. Паша Маккартни. Не, з Пинска. Паша Let's Маккартни. Мы з ними зробимо обов'язково дуэт, може, там, какой-нибудь «Hey Jude». У нас есть уже песня, яку ми можемо зробити з ними, ось думаємо, як. Ну, хлопці, у нас з почуттям гумору, да, я думаю, що коли серйозно. Ми рихтуємо зараз дуэт, уже, я б сказав, навіть з білорусько-українською співачкою Лерою Садовською. Вона переможця Академії талантів. І вона така фіналістка програми «Голос країни». І ось ми з її записуємо сумісну пісню на 2 мовах, на білоруській і на українській. Ну, розкрили вже всі карти, нікому не цікаво. Не, буде цікаво, наоборот, гэта інтрига. Тоді треба буде слухати, можна буде сачити, плакати. І плакати навіть. Тому що отрималося. Микита, глядзі, ти кажеш, що у тебе вельмі вялікі стос того, що ти пишеш, да, тексту. Нема такой патрэбы, напрыклад, падзяліцца, ну не тое, што просто аддаць, да, а зрабіць нейкі праект, як ужо прадзюсар, што вось я не паспяваю ўсё гэта спець адзін, трэба нейкім людзям вось даць і зрабіць яшчэ адзін там фабрыку такую сваю, прадзюсарскі цэнтр. Ну. Але зараз я пишу песні для іншых выканаўцаў. Зараз маю такое шчасце сказаць, што мае песні спяваюць малады спевак Дмітрий Никонович, Алексей Грос, Діана Громова. Ну вось, я думаю, што яшчэ будзе нехта спяваць. Ты задаволены гэтымі вынікамі? Я задаволены, я заўжды працую толькі з тымі, хто мне падабаецца, хто мяне натхняе на напісанне песні. Звычайна я пишу песню для артыста, альбо я знаходжу себе тую песню, у якой можа артыст раскрыцца і вакальна, і проста як выканаўца. Вось, таму для мяне гэта вялікае шчасце, калі тваю песню спявае яшчэ нехта іншы, гэта неверагодна для мяне. Неверагодна, я думаю, што хваляванне яшчэ большае, чым калі ты сам спяваеш. Асабліва, калі ты стаіш у студыі не каля мікрафона, а з адваротнага боку, калі ты стаіш там, дзе гукарэжысёр, і кажаш, слухай, давай вось тут так, напрыклад. Ты ведаеш, што ты укладваў гэтую песню, а выканаўца сваё, і ўжо разам вы шукаеце самае такое вось аптымальнае, што будзе для песні. Дарэчы, вось хутка у нас выйдзе песня з Димом Никоновичем новая, выйдзе новая песня з Алексеем Гросом і з Діанай Громовай таксама новая песня выйдзе. Можа быць, яшчэ для кагосьці напішу іншую песню, пабачым з вялікім задаваленнем, але самае галоўнае, каб была вось такая, быў кантакт і было разуменне. Вось, у нас ён ёсць. Ну, это добра. Євген, я думаю, зараз питання хутчэй да цябе. Мне цікава, вось які ўзаемаадносіны ў вашым гурце. Мікіта, не глядзі на яго, ён ужо нападміргае, пэўна. Як вось Мікіта, як лідар, да, у вас адносіны ўсё ж такі ўзаемапаразуменне, ці ёсць нейкі такі аўтарытэт Мікіты? Ну, таму што Мікіта, ён аўтар амаль усіх тэкстаў і амаль усе музыкі, што мы граем. Таму, канешне, без варыянтаў. Усё, і што? Мы ўсе павінны слыхаць і тое, што ён гаварыць, кажа, прабачце. Але не трэба, ну, калі ты гаварыш з Мікітай не на рэпетыцыі, гэта адзін чалавек. Адны адносіны, да. Але калі на рэпетыцыі, гэта, ну, як праца, як ты, ну, там, я не лічу, што калі ты рэпетуеш, ёсць месца нейкім
сяброўству нейкаму ці Ты бок там уже больш прафесіянальны такі прафесійныя так, адносіны. ты робіш свае справы, тое, што тебе патрэбна, і калі ты робіш гэта добра, тады можа быць і сяброўства і астатняе. Але рэпетыцыі для таго, каб нешта рабіць, а не жартаваць, піць каву, нешта іншае рабіць. Мікіта, як вось... Мы вельмі сур'ёзныя на рэпетыцыі, ніякіх жартаў, як сказаў Яўген. Толькі настроілі, все, ціха, новая песня. Насамрэч, гэта вельмі важна, калі ёсць разуменне, калі вы прыходзіце на рэпетыцыю ці ў студыю для таго, каб рабіць справу. Потым усё астатняе яно застаецца за кадрам, і заўжды ў нас ёсць такое, не ведаю, негалоснае правіла, што на рэпетыцыі толькі тых, хто рэпетуецца. Толькі трэзвым. Толькі цвярозыя. Толькі цвярозыя, толькі выспаныя, падрыхтаваныя. Таму іначай не будзем. Мы рэдка рэпетуем. Мы проста рэдка сустракаемся для рэпетыцыі. То хоць ужо на рэпетыцыі, каб ужо зрабіць справу. Мікіта, я ведаю, што ты працягваеш яшчэ далей вучыцца. Працягваю. Вось не перашкаджае гэта аднаму, што больш у тваім жыцці зараз? Хурмы ці вучобы? Як часу застаецца, на што больш? Дадаруе мне мой навуковы кіраўнік. Але атрымліваецца так, што больш пакуль музыкі, але я старанна пішу дысертацыю, я сумленна рыхтую тэзісы. Васіль Петрович шчыра ўсё гэта робіцца. Проста больш нараджаюцца песні, чым тэзісы для канферэнцыі пакуль. Я веду, што... Яно робіцца і тое, паралельна, напрыклад, 100 месяцаў ты песні пісаць. Колькі ж можна за канцэрты, пастаянныя гастролі, ведаеце, стамляе. Ну, конечно. А тут уже сеў за дысертацыю, спакойна пішаш, ніхто табе не замінае. Ну, я веду, што ўсё ж такі журналістыка, так? Так, журналістыка. Адукацыя. Журналіст, я так лічу, павінен быць такім нахабным. Вось у адным з інтэрв'ю, Мікіта, ты гаварыў, што каб прабіцца на вялікую сцэну, вось патрэбна нахабнасць. І упартасць. І упартасць. Ну, гэта зразумела. Ну, мы, напрыклад, тут дамаўляліся, доўга плацілі хурмой і дыскамі. Дыскі, дарэчы, не вяртаюцца ўжо, таму... Ну, вось калі вяртацца да ўпартасці, гэта такое павінна быць з нараджэння ці, набываецца такія якасці? Просто ў адзін момант ты разумееш, калі ты робіш нейкую справу адной левай, і калі ты імкнешся зрабіць нешта адным наскокам, і нічога такога вартага не атрымліваецца, то робіш высновы, што значыць трэба на нечым засяродзіцца. Трэба, значыць, нешта выбраць канкрэтна і імкнуцца стаць там дасканалым. Таму любы чалавек, які абірае нешта, ён ведае, што у астатнім ён нечым можа сябе абмяжоўвае, нешта ён можа сабе там не дазволіць. Хаця быць музыкантам гэта не азначае толькі, што ты будзеш граць адны гамы. Музыкант гэта ўвогуле чалавек, які павінен і выставы наведваць, і проста жыць жыццём, бо песні, яны ж нараджаюцца не з нейкіх там эфемерных рэчаў, гэта яны нараджаюцца з жыцця. Трэба быць жывым чалавекам, з нармальнымі пачуццямі, адносінамі, сяброўствамі, з нармальнымі каштоўнасцямі, сям'ёй і каханнем. Не думаю, музыкант павінен спяваць яшчэ. Калі можна, так, а то у нас час ідзе, мы так загаварыліся, хочацца яшчэ паслухаць. Паехалі. Не думалі, не марылі аб тым, што нас з табою хутка напаткае. Ды ведалі пачуццем маладым, што яшчэ далёка восень залатая. А птушка, што ляціць за неба край, багатая адным сваім імкненнем. Ты жыццё і шчасце адчувай імгненнем. Пералічу радзімкі на спіне, карычневыя зоры ў белым небе.
ці я ў табе, ці гэта ты во мне. Не ведаю, і так напэўна лепей. А бераг, што чакае свой прыбой, змагаецца з нязвыклаю журботай. Всё гэта мы придумали с тобой употай. Як перакрыжаваць лініі дарог, а пасля сустрэцца і просто адчуваць, што ў сабе здарог, што насіў у сэрцы, і просто адчуваць. Быў незвычайным кожны новы дзень. Ты столь мяняла месцамі з падлогай, а сонца, што далёка нас вядзе, казала, што ўсё гэта надоўга. І мы з табой шчаслівыя ішлі. Новы дзень з адкрытымі вачыма, і ў нас ужо для радасці былі прычыны. Як перакрыжаваць лініі дарог, а пасля сустрэцца і проста адчуваць, што ў сабе здарог, што насіў у сэрцы, просто адчуваць. Дякую, хлопцы. Дякую вялікі. Мікіта, Яўген, вось песні светлыя, яны, ну, калі гэта лірычныя, да, ўсё роўна яны светлыя, такія, яны пазітыўныя. І гурт у вас «Хурма», і хатняя студыя, наколькі я ведаю, «Orange Records». Все такое, так? Ці гэта нейкая... Яўген не ведае, з «Orange Records» усё пачыналася. Яўген не вельмі давно далучыўся до нас, але так далучыўся, што вось уже і далучыўся да запісу альбома. Orange Records — гэта студыя, з якой мы пачыналі, такі быў, ну, такі лейбл з Владзімірам Трафіменка, маім добрым сябрам, з якім мы пісалі першыя песні, вось першая песня «Шукай», якую, дарэчы, мы яшчэ сёння выканаем. Мы пачыналі менавіта там. Потым ужо падумалі, што трэба, каб было па-багатаму, каб прафесійна было, каб дорага. І ўжо пайшлі на студыі прафесійныя, каб плаціць грошы і каб станавіцца ўжо вядомымі музыкантамі. Але сапраўды, вось тое, што сёння мы граем, гэта пазітыўна, гэта светлае, гэта тое, чым зараз дыхае «Хурма» і што хоча зараз несці. Тыя, хто паслухаюць дыск, рэпіт, можа, будзе такі лёгкі дысананс, таму што рэпіт атрымаўся, ну, можа быць крыху такім змрочным, можа быць такім больш іранічным, дзесьці саркастычным. Але зараз у нас новы такі момант, новы штуршок, і мы хочам, прабачце, хочам рабіць такую больш светлую музыку, можа быць больш акустычную. Таму для нас «Хурма» — гэта тое, што з намі адбываецца, тое, што ў нашых песнях адбіваецца, і тое, як мяняецца «Хурма», так, можа, і мы самі мяняемся. Бо калі гурт аднолькавы, калі гурт, напрыклад, выпускае 3 альбомы, і яны адзін у адзін, і гурт запісвае 4-й альбом, які будзе прадказальны такі ж, то я не бачу сэнсу ў гэтым. Нам падабаецца, калі гэта можна мяняцца, калі можна здзіўляць. Вось наколькі далёк вы можаце зайсці ў сваіх зменах і, скажем, у спробах. Да, ну,
калі не паўтарацца, што рэпіт вось гэта адзін альбом, а потым скажуць, да ёма, да што ж такое, гэта рэпіт за рэпітам, да, ну і ўсё адно і тое ж паўтараецца. Да, вось якая мяжа? Можа вы там у метал пойдзеце, ці наадварот там джаз вас кіне? Женя дакладна. Як далёка вы можаце зайсці, карацей? Ну, мы пакуль што яшчэ сябе так не пробовали. Пачатак у нас быў такі поп-рок, але такі акустычна-гітарны вось у такой аснове. За рэпіт атрымаўся электрычным вось па гучанні там электрагітар, можа быць там па сінтах, але зараз, напрыклад, у нас такі акустычна, але такі акустычна-драйвовы, акустычна-рытмічны будзе матэрыял. Будзем глядзець, як хочацца, ну, я не ведаю, там, што мы можам, як мы зменіцца можам. Ну, пафарбаваць можам валасы, там, вочы, калі трэба будзе. Гэта easy, як такое беларускае народнае, беларускае такое традыцыйнае слова easy. Женя ввогуле ў париках не прывыкаць выступаць, таму імідж нішто. Калі ўжо зачапілі такое беларускае традыцыйнае, да, easy, то наколькі вам easy, лёгка, напрыклад, звярнуцца да беларускай народнай творчасці, ці не ўзнікала такога жадання? Зараз, ну, гэта зноў-такі, гэта ж такі тренд ужо, да? Зараз звяртаюцца амаль што ўсе да беларускай народнай песеннай культуры. Я лічу, што гэта вельмі добра, таму што гэты пласт трэба ўздымаць. Ці ёсць у вас такое жаданне? Мы ўжо аднойчы гэты пласт так пастараліся ўзняць адну песню. Мы зрабілі у праекце «Напераду мінулае» сваю аранжыроўку, сваю апрацоўку песні «Не жаніўся». Женя рабіў аранжыроўку, яна атрымалася такой фанка-джазавай. Вось як Женя любіць, як Женя ўмее і практыкуе. Таму я думаю, што далей можна будзе рабіць. Просто нам бы свае яшчэ песні неяк давесці да ладу, запісаць і хаця б зайграць. Яшчэ хлопцы... Яны сталі народнымі. Тады ўжо можна... А тады можна будзе апрацоўку на апрацоўку і пераапрацоўку. І на дапрацоўку можна будзе аддаваць. А няма у вас яшчэ такіх песень, якія ўжо вам надакучылі? Ну, напрыклад, там, ну, амаль што ў кожнага гурта, які там уже 20 год, да, і ёсць нейкая песня, ну, патрабуюць заўжды на канцэртах, але, ну, яна ім уже проста настолькі абрыдла, што немагчыма спяваць. Ёсць што-небудзь за 3 гады, што ўжо так, ну, колькі можна там, напрыклад, ты ж там шукай, да, ну, колькі ўжо можна яе прасіць там? Калі шчыра, вось шукай, не знаю, Женя, напэўна, дастала ж шукай. Хаця ён, дарэчы, граў шукай яшчэ да таго, як прыйшоў у гурт. Ну, проста фанацеў, это зразумела. Не ён адзін. Махаў майкай на канцэрт. Прыходзіў. Вось так і заўважылі, да? Так і трапіў. Так, хлопец, ты з майкай граць умееш, прыходзь. Женя граў на адным тэлепраекце гэтую песню. І вось, таму, калі ён прыйшоў на рэпетыцыю, дык я ведаю, там, як там соло граць. Для мяне зараз, можа быць, ну так, не вельмі цікава выконваць песні з альбома, як бы гэта не гучала, таму што пакуль мы працавалі над альбомом, яны мне ўжо не толькі абрыдлі, але, ну, надакучылі. Я ўжо іх не магу больш слухаць. Слухаць я іх ужо не слухаю. І нават сёння мы іх не выконваем. Там, можа, для таго, каб людзі паслухалі, таму што калі ты над нечым доўга працуеш, я не ведаю. Можа, мастакі, якія працуюць па некалькі дзесяткаў гадоў над карцінай, такія ёсць выпадкі, ці па некалькі год над адной карцінай, можа, на яе глядзець потым не могуць. Але справа была ў тым, што мы ўзяліся за гэта, і мы мусім гэта дапрацаваць і давесці да канца. Але, не ведаю, мне не сорамна асабіста за альбом. Мне здаецца, што ён атрымаўся добрым, дарагім. Я так думаю, што проста як адзін музыка казаў замежны, што ён не разумее людзей, якія выпускаюць альбом, потым кажуць, о, трэба было нешта там дапрацаваць. Ён кажа, навошта тады яго трэба было выдаваць? Калі вы не задаволены гэтай працай, трэба было дарабіць, каб вы былі задаволены кожным трэкам. Не, заўжды так атрымліваецца, што хаця б вось ніводнай песні няма, якой бы сказаў, все, вось тут няма ўжо. Там, дзе трэба было перапісаць вакал, там перазвядзенне трэба зрабіць, там вось было б трэба іншы, там інакш збіўку зрабіць, але ты мусіш адпускаць, бо гэты перфекцыянізм, ён цябе звядзе да таго, што ты не выдадзеш анічога.
Один мой сябр записал дома альбом, и яго не выдаў, потому что он весь час нешта дапрацоўваў, и песня просто страціла сябе. Таму пакуль не ведаю, хто там, земляне выконваюць эту траву дома ўжо колькі гадоў. Маккартні спявае «Yes», я не ведаю, што яна адчувае, калі ён спявае, але ёсць такі момант, што калі да цябе прыходзіць песня, вось не калі ты пішаш песню, а калі яна да цябе прыходзіць, і то яна атрымліваецца нібыта і не твая, і нібыта ты спяваеш кожны раз па-новаму. У меня былі такія песні, якія я спяваў, і потым я разумеў, што у ёй сэнс яшчэ і нейкі іншы, і нейкі падвоены, нейкі падводны, таму... Короче, ты написал, потом як проводник просто ее отдал. Все, отдал, яна уже належить уже іншим, яна уже не моя. Ну, просто можно за гроші атрымліваць і все. Добра. Я хочу параіць зараз паглядзець з намі сюжэт. У нас на тэлебачанні працуе вельмі вясёлы, пазітыўны, такі ж аранжавы, можна сказаць, да, чалавечак Александр Карынман. І наша рубрика «Потрап у телек». Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Рубрика «Игра «Попади в телек» набирает добровольцев, хотя нет, она набирает красивых добровольцев. Некрасивые добровольцы, они, в принципе, идут вот за эту ширму, там приводят себя в порядок и становятся красивыми добровольцами. Вот я один из них, кстати, и тоже набираются в рубрику «Попади в телек». Меня зовут Саша Каринман, мы начинаем. Два спортивных пацана, вы же спортивные пацаны? А вы? Да. Как зовут вас? Артур. Паша. Артур и Павел. Дайте пожму вам ваши татуированные руки. Скажите, пожалуйста, Артур и Павел, чем вы занимаетесь? Учитесь, работаете, тунеядцы, алкоголики, чем? Учимся в колледже. Тунеядцы, алкоголики, работаем. А, то есть ты работаешь, он еще учится, да? На кого учишься? Каменщик, облицовщик, плиточник. А ты на кого работаешь? Мастер отделочных работ. На дядю? Да, на дядю. Ну, то есть делаешь ремонт, да? Квартир или домов? Прям вот сверху? Халтурой занимаюсь. Халтуришь, да? Очень приятно было с вами пообщаться. У вас сегодня есть возможность уже пообщаться с телезрителями, передать привет, может быть, кому-то, кого-то поздравить, что-то интересное рассказать, зачитать рэп, пощекотать оператора, поцеловать красивую девушку, проходящую мимо, прыгнуть до потолка, лизнуть известь. Все, что вы захотите, можно сделать. Твоя задача попасть вот в эти ворота. Элементарно. Да, элементарно. Ты не попал, а теперь твой друг, пожалуйста. Давай. Давай 5, молодец, ты попал в телек. А у тебя, значит, задание другое. Держи лук, держи. Стреляет, молодец, ты попал, наконец-то, ты попал в телек, я тебя поздравляю. Теперь вы попадаете в переносном. То есть вы можете передать привет и поздравить, что-то как-то себя проявить по телевизору. Вот он какой-то расстроенный, давай начнем с тебя. Я не расстроен. Всем хочу передать привет. Друзьям, хулиганам. Передаю привет друзьям, своим одногруппникам. Дудки. ПКО-12. Никогда, тун-ту-ду-дун, никому, тун-ту-ду-дун. Я рукой не махал, привет не передавал, никогда, но теперь я пришел, тун-ту-ду-дун. В Маркосити нашел, тун-ту-дун. Рубрику «Попади», рубрику «Телек». Посмотрите, слишком активная участница рубрики «Попади в телек» сегодня у нас попалась. Ай, ну не надо. Ай, ну хорош. Очень много рюкзаков на молодом человеке или сумок каких-то. Вы продавец? Нет, я всего лишь студент-спортсмен. Студент-спортсмен. Вы учитесь на учителя физкультуры? Нет, всего лишь в медицинском университете. То есть как это связано со спортом? Я посещаю физру, в отличие от большинства студентов. Я думаю, есть какой-то новый, я не знаю, факультет или новая специальность метания скальпеля, там, допустим, или надувание груши. Нет, только грелки пока надували, а так... Ну, слава богу, да, слава богу. Тренируем. Скажите, пожалуйста, вот на каком курсе вы? На втором пока. В принципе, еще с будущим не определились, с узкой специализацией именно. Я планировал в хирургию пойти, конечно. Как, наверное, большинство всех, кто поступает в медицинский. Сейчас, конечно, уже другие интересы. Появились девушки красивые. И ты думаешь, может, не нужна мне эта хирургия, да? Посмотрел, сколько получает в среднем хирург. Потом подумал, может быть, и медицинский не так уж и нужен. Ну, ладно, уж доучусь. Ты сам из Витебска? Нет, я из Бреста сюда приехал. Из Бреста. Ну, почему Витебск? Почему не в Гомель? Потому что
что в Витебске очень хорошая, сильная база преподавателей, и, в принципе, все очень здорово, здесь круто, и нисколько не жалею. Плюс еще есть... Перебью. Плюс еще есть такая классная вещь, то, что я далеко от дома, и я на собственном обеспечении нахожусь, что мне очень, я считаю, поможет как-то в будущем. Было очень приятно пообщаться. Сегодня у вас есть еще возможность попасть в наш Витебский телек и передать свой привет какой-то, может быть, поздравление, что-то интересное рассказать, но небольшая формальность. Хорош, молодец. Молодец. Проходи сюда. Все, ты попал в телек в прямом смысле, теперь попадаешь в переносном, я отдаю тебе микрофон. Мама, я люблю тебя. Спасибо тебе большое. Витебск, ты клевый, мед, здорово. Всем привет. Знаете, только что к нам подошли и сказали: а ну свалили отсюда. Быстро я сказал, свалили отсюда. Я бы, конечно, что-нибудь в ответ бы рявкнул, но, сами понимаете, начальство. На этом рубрика «Игра «Попади в телек» на сегодня подошла к концу. Увидимся завтра. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Ось такие веселые люди у нас працують на телебаченні, і такі ж позитивні люди сьогодні у нас у студії. Хлопці, дякую, що приїхали, що знайшли час у вашим таким плотним гастрольним графіку. Як ви вже сказали, да, і платинові диски у вас вже є, і все є. Ми жадаємо, каб сапраўды гэта все здзейснілася, каб былі гэтыя платинові диски, гэта ўжо без гумору, гэта на поўным сур'ёзе, таму што вельмі прыемна, калі ёсць такія маладыя, таленавітыя, дзесьці дзёрзкія, але ж вельмі пазітыўныя і беларускія хлопцы. Вось я думаю, што Александр долучаецца да гэтага. А мы, як заўжды, нашым тэлегледачам зычым шчасця, здароўя, кахання і толькі аранжавага пазітыўнага настрою. І напрыканцы, я думаю, хлопцы нам яшчэ раз заспяваюць. Нашепчи мне на вухо свою псевдонавуку, нашепчи. У забытым завулку нас с тобою зовут до шепшин. Два короткие тени, ніби сны лету тени зимы. Як маўклівае ета, толькі помні, што гэта не мы. Шукай мяне, гукай мяне, як лічуць сонца па вясне, і рэкі ўсе выходзяць з берагоў. Знайдзі мяне, згубі мяне, наяве альбо толькі ў сне, хавай мяне ў цяпло сваіх снегоў. Осторожно и тихо жить, як дыхать и дыхать, як жить. Хто бяжыць, не саб'ецца, толькі слухай, як сэрца дрыжыць. Невядомае гора уздымаецца з горных вышынь, і да самых аблокаў ахінае аблога душы. Ла-ла-ла-ла-ла, шукай мяне, гукай мяне, як лічуць сонца па вясне, і рэкі ўсе выходзяць з берагоў. Знайдзі мяне, згубі мяне, наяве альбо толькі ў сне, хавай мяне ў цяпло сваіх снегоў. Як лічыць сонца па вясне, і рэкі ўсе выходзяць з берагоў.
знайдзі мяне, згубі мяне наяве альбо толькі ў сне, хавай мяне ў цяпло сваіх снегоў.